We all came down to Montreux on the Lake Geneva's shoreline to make records with a mobile. We didn't have much time. Frank Zappa and the Mothers, we are the best place around. Неяк так. Короче, гэта лёгка, конечно. І на гуслях паддаецца, гэта ўсё вельмі лёгка іграецца. Вось, мне падабаецца, конечно, іграць беларускія народныя песні, гэта цэлы пласт майго рэпертуару, а таксама я іграю сучасную музыку на гуслях, і гэта цікава гучыць. Мне гэты бой не забыць, а не я. Водар ад смерці горкі, з неба ж маўклівым дажджом наўскасяк падаюць зоркі. З неба ж маўклівым дажджом наўскасяк падаюць зоркі.